Похваленый Иисус Христос, вітаю вас, наши дорогие радыёслухачы. Сёння, як кожны першы чацвер месяца, сустракаемся тут у нашай радыёстудыі дзеля таго, каб разам супольна правесці гэтую праграму «Голас паклікання». І сёння мы запрасілі ў нашу студыю знанага вам чалавека, знаную асобу ўжо на радыё Марыя. Гэта ксёндз канцлер, ксёндз Дмітрий Пухальскі. Похваленый Иисус Христос. Навеки вечныя. Адкажыце, пожалуйста, калі ласка, як так здарылася, што мы з вами супрацоўнічаем ужо 2 гады, а вы толькі ўпершыню нам інтэрв'ю даёце? Не ведаю, напэўне, да мяне ўжо пытанне. Я, як просіць, заўсёды прыхожу, адказваю на пытанне. Отец Александр, да вас пытанне ў такім выпадку. А я кожную пятніцу яго прашу. Ксёндз Александр кожную пятніцу задаюць пытанне. Так. Ага. І толькі вось зараз мы гэта вырашылі падсумаваць усё. Ну, зараз пра пакліканне, бо кожную пятніцу пра кананічнае права размаўляем. Пра канкрэтныя рэчы у касцёле сёння такая вось справа паклікання, вось звычайна чалавечае жыцця, напэўна. Пра пакліканне зараз пойдзе, але ж першае пытанне, колькі вам гадоў? Ой, аж так адразу. Ну, трэба ж как-то змягчыць абстаноўку. 37 з паловай. Чэсна кажыце, шчыра. Ну, ж казаў же ж, ну. 37 з паловай? Я думаю, значна менш. Ну, я так сам. Ну ўсё, на галоўнае пытанне радыёслухачкі атрымалі адказ. Яму 37 з паловай. Мяне гэта вельмі цікавіла, яшчэ калі мае дзеці да яго выхадзілі на катэхезу. То ж даўно было. Ну вы ж не змяніліся з таго часу зусім не змяніліся. Як гэта магчыма? Ой, якія добрыя кампліменты гавораць. Чым вас там? Прыемна. Таму што вашы дзеці хадзілі на катэхезу 10 гадоў назад, амаль што 9. Ну так. 2000, это быў 9-10. Ну ўжо не паліце мяне там Ну, з маім узростам. Ну ўсё, можна пачынаць. Так. Вы пачынаеце так. Мы зазвычай, калі вось сустракаемся з рознымі нашымі гасцямі, на самым пачатку просім, каб яны трохі распавялі пра дзяцінства, пра тое, дзе нарадзіліся, у якой сям'і нарадзіліся, каб нашы радыёслухачы больш запазналіся менавіта з каранямі. Я нарадзіўся ў Мінску. Вот на 1981 годзе. Свой чалавек. Вось, так, ксёндз Александр. Землякі, так, ёсць самі некалькі святароў, якія нарадзіліся ў Мінску, такое здараецца. Вось, нарадзіўся ў 81 годзе ў Мінску, скажем так, у звычайнай сям'і. Звычайнай сям'і, скажем так, ну, на тыя часы, напэўна, ну, не казалася сям'я каталіцкая ці не каталіцкая. Хаця так, з боку таты, асабліва бабуля, дзядулі былі людзьмі вельмі веруючымі. Мы заўсёды, калі ездзілі на канікулы ці на выхадныя, там у вёску, адкуль тата паходзіць, вось заўсёды была нядзеля, заўсёды быў касцёл, там была першая камунія, і пасля іншыя праявы касцёльнага майго жыцця там менавіта пачыналіся, а ў Мінску жыццё было, скажем, звычайна савецкага дзіцёнка. Хадзіў у школу, вось пайшоў у школу, пасля сястрычка нарадзілася, вось, ну, жыла звычайная савецкая сям'я. А ў якую школу вы хадзілі? Спачатку першыя паўгода хадзіў 35-ю школу на Кахоўскай кінотеатра Кіева, вось, а пасля 47-я школа была, гэта на цяпер станцыя метро Пралетарская, то есть, ну, заканчваў 50-ю школу, то гімназія цяпер матэматычная на плошчы Перамогі. Я таксама там вучылася ў той школе. Разумею, што наццянкі разборкі не былі. Не, наццянкі разборак не было. А вы добра па матэматыцы? Таму што я ведаю, вельмі складаная гэтая школа номер 50. Ну, было такое. Такі эпізод. Я сапраўды матэматыку вельмі люблю. Напэўна, матэматыка справа вельмі звязаная. Так, поэтому, тому што і тая навукі вельмі канкрэтныя. Лагічныя. Вось, лагічныя, канкрэтныя. Вось, і матэматыку ў сваім часе любіў. І нават пасля школы паступіў, закончыў яшчэ універсітэт у Москве, фізіка-тэхнічны універсітэт. То есть мы загубілі айцішніка па дарозе недзе. Айцішнікам ніколі не хацеў быць. Вось, я займаўся біяфізікай там. Біяфізіка. Вельмі цікавы. Так, займаліся, ну, спецыяльнымі працэсамі, якія адбываюцца ў артэрыях чалавека, там розныя справы, якія адбываюцца, як артэрыя рэагуе на розныя ферменты, на скорасць плыну крыві, гэтак далей. Вось, ну, і там гэтым закончылася моя магістарская праца ў універсітэце ў Москве. А яшчэ такое пытаннішка маленечка, а Канасевіч у вас фізіку выкладаў? Так, толькі ў паралельным класе. Ну, все.
Як гэта цікава. Так. Михаил Александрович святой памяти выкладаў фізіку. Яго ўсе ведалі, думаю, хто 50-ю школу заканчиваў. Ну вось і мы на радыё Марыя нават яго прыгадалі. Карацей, згубілі мы такога спецыяліста ў галіне біяфізікі. Ну, нічого страшного. Біяфізіка не згубіла. Дзесьці яно зараз вам там даводзіцца ўжываць гэтыя веды? Так, ціск падносіць некаторым. Некаторым ціск падносіць веды, як рэагаваць на што арганізм можа рэагаваць, тады адпаведную уключаць кнопачку, вось, каб усякае бывае ў жыцці. А што было далей? Вось, пасля заканчэння універсітэту, уже, так шчыра кажучы, на 4-5 курсе жаданне стаць святаром, скажем так, яно ўжо раней было яшчэ ў школе. Але ввогуле, як там у школе, напрыклад, з гэтай верай, як там атрымалася, што сустрэліся з... У школе з верай, у той школе ніяк не было, отец Александр? Значит, так, у школу, то есть, я кажу, па сутнасці жыў у звычайнай савецкай сям'і. Да, у нядзелю ў касцёл хадзіў, у Мінску, можа, менш, больш мы ездзілі да бабулі Парафьянова, там ужо... А тут і где? Ту катедру хадзіў. Катедру. Трошкі на Золотую горку на пачатку хадзіў, але больш катедру адкрыли, там было лепш даязджаць, у катедру хадзіў, па сутнасці. Сам хадзіў у адзіноце? Ну, часцей за ўсё так. Такі маленькі ў адзіноце? Ну, такі ўжо маленькі быў. Ну, колькі? 13, 14? Быў 97 год, это 16 гадоў. 16 гадоў, не маленькі, уже такі ўжо дарослы. маленькі, вось. Ось трошкі на пачатку на кальварыі па разоў быў, вось, ну, але ўсё-такі пасля ў катедру хадзіў, насколькі сябе памятаю. А бацькі не ўдзельнічалі ў гэтых паходах? Не заўсёды, не заўсёды. А як такое можа быць, што вось такі свядомы сын кажа, я пойду до касцёла, а яны такі, ну ідзі, не ідуць самі? Можа. Всё можа быць, всё можа быць. У мяне, па сутнасці, тое самае, хадзіў сам. Не, тут, ведаеце, пан Бог дзейнічае па-рознаму. Сам праз бацькоў на дзяцей, сам праз дзяцей на бацькоў. Вось, на сённяшні дзень, дзякуй Богу, бачна, як пан Бог усіх у касцёл прывёў, мяне і бацькоў, і дзякуй Богу, ёсць як ёсць на сённяшні дзень. Не, ну гэта было б цікава, если б ён прыйшоў і такім вось чынам там прарос у каранямі, а яны ўсё роўна не паклікаліся б адну. Не, ну, пан Бог сваё робіць, всё правда, паверце, тут... Бо ласка верыць заўсёды ласка, заўсёды яна ёсць, таксама і пакліканне, калі мы гаворым, вось, это чыста па-людску мы так не расставім, это нават не права кананічнае, тут так, тут сяк, Божая логіка, это свая логіка, вось, поэтому, напэўна, варта неяк у сваім жыцці старацца па-божаму жыць, а Бог сваё зробіць. Вось. Што далей рабіць не ведаю. Не ведаеце? Не, ну там жыццё студыі, так званы універсітэт, студэнцкае. Так ён жа сказаў, што ён ўжо ў школе пра гэта думаў. І ў якім класе гэта было? Не, ну, ведаеце, як то дзіця зарастае. Спачатку быў там 5-6, потом перахацелася, потом 8-9 зноў захацелася. Ну, як дзіцё дарастае, там, напэўна, всякія думкі бываюць. Сёння хоча стаць касманаўтам, заўтра святаром. Ну, было такое, не думаю. Напэўна, пан Бог у гэтым нешта меў, вось. Але пасля школы ўсё ж такі вырашыў паступаць. Ну, вырашыў. Таксама нешта Божае было, што ўдалося ў тую Маскву паехаць. Там была Алімпіяда, удалося паехаў, добра ты экзамены здаў, ну, і прынялі мяне ў універсітэт. Ну, думаю, як прыняць, трэба ехаць. Вось і з'ехаў. Без жалю? То есть не было такого, што я вось думаў, тут катедра, там вось можна... Не, тады ж такога не было. Ну, то есть паехаў. Вось, будзем глядзець, што. То есть не скажу, што я там спецыяльна нешта спецыяльна жыў. Так, я спакойна, я па жыцці такім чалавек, што я там, ну, як ёсць, так ёсць, і добра. Там будзем глядзець. Вось. А тады было так прынята, што хлапцы ўдзельнічалі ў міністранцкай службе? Я ніколі міністрантам не быў. Ага. Вось, я быў арганістам, скажем так, трохі. Прычым не ў Мінску. Пытанне нумар 16. У Мінску не быў у катедры, там такі трошкі адзін перыяд вельмі невялічкі. Вось, больш это было, конечно, там на парафію Парафьянова, там, дзе я дарастаў па сутнасці, там я, ну, насколькі памяць, 94-го по... Ну, пакуль не выехаў. Там іграў трохі, пасля ў Маскве быў, ну і пасля ў семінарыі таксама. Так, напэўна, быў якісьці кружок паміж арганістам і матэматыкам. Штосьці наведвалі, да? Не, была музычная школа. А якая? 10-я. Так. Гэта на Золотой горцы? Не, 10-я, яна была на плошчы Свабоды, яна цяпер ёсць. Забыла. Яна была раней у іншым будынку. Так, вось, цяпер у былым кляштары пераехалі. Але пераехал уже пасля таго, як я закончыў. Па класу? Фортэпіяна. І вы яе скончылі? Так, скончыў. У 94-м. Ну, выдатна. Наколькі памятаю, так, толькі калі мне ўручалі дыплом, мне рука была зламаная, поэтому граць я ўжо нічога не мог. На фізічнай культуры ў школе, дзе там зваліўся не вельмі ўдала. А на арганах як навучыліся? Жыццё заставіла.
Я вучыся. Просто, як фартэпіяна і, па сутнасці, першы музычны інструмент, які быў у касцёле, у парафіяны ў той час, это было электронныя, як мы называлі, арганы, сінтэзатар, па сутнасці. Там мала чым адрозніваецца ад фартэпіяна. Пасля з'явіўся іншы інструмент, які я ўжо зараз не памятаю, нехта прывёз, ці са старога касцёла аддалі, нешта было такое, там уже была ножная клавіатура. Пасля, калі ў Маскве ўжо там былі трошкі больш сур'ёзныя інструменты, і так. А парафіянова я не зразумела, адкуда ўзялося? Адкуль парафіянова? Бабуля з дзядулей. Бабуля з дзядулей. Там вы даязджалі на лета? На лета, тады ж больш дзеці не ехалі ўсё лета, ўсе 3 месяцы школьных канікул, там больш асоба нікуды не выязджалі. 80-90-е годы. Там ўсё было. А яшчэ якія-то кружкі наведвалі? Можа, мы зараз яшчэ што там? Не, я нашчупаем по кружках асоба. Таленты. Хопіць. І пасля гэтага Масква быў універсітэт, і пасля гэтага ўжо у 4-5 курс ўсё ж такі так думаю, што там прыйшла ўжо такая канчатковая думка ўсё ж такі пайсці ў семінарыю. Об этом сказаў тады пробашу там у Маскве, пасля мяне з біскупам звялі, тады быў наш мітрапаліт біскуп у Маскве. Ён мне сказаў, да вельмі файную рэч. Я ўжо хацеў, год не давучыўшыся, бо ў Маскве 6 лет трэба было закончыць магістратуру, я ўжо хацеў пасля 5-га кінуць усё і пайсці. На што на сённяшні мітрапаліт гаворыць, пачакай, як гэта тваё, закончыў вучобу. Усякае ў жыцці можа быць. Сапраўды, бачу, што гэта яго рада была вельмі цэнная. То есть яшчэ год спакойненька, закончыў вучобу, напісаў дыплом, абараніў магістрскую. Так, семінарыя нікуды не ўцякла. І пасля гэтага ён ужо з Масквы накіраваў мяне ў семінарыю Варшаву, семінарыю святога Яна Хрысціцеля, якую я закончыў, правучыўшыся там 5 гадоў. У 2009 годзе. За гэты час арцыбіскуп пераехаў з Масквы ў Мінск. І сакрамент пасвячэння ўжо ўдзяліў мне тут у мінскай катедры. Такім чынам я стаў святаром мінскай магілёўскай архідыяцэзіі. А можна трохі здрадзіць менавіта тое, чаму у Варшаву, а не ў Петербург? Я не ведаю, так само. Я так сам, значыць, выглядала так. Бо тады, якраз размова адбылася тады, калі ў Маскву прыехаў біскуп Тадеуш Пікус. На пачатку 90-х гадоў это быў першы святар, які паляк прыехаў у Салезіянін. Не, дэцэзіяльны святар. Так, дэцэзіяльны святар варшаўскай архідыяцэзіі. Ён прыехаў у Маскву як капелан там будаўнічай фірмы, якая толькі пачалі катедру аддаваць. І за гэтыя часы ён стаў біскупам, і прыехаў у Маскву уже як дапаможны біскуп варшаўскай архідыяцэзіі. І там нешта і так сталася, што два біскупы размаўлялі, я тут нейкія ключы прынёс. І арцыбіскуп, слухайце, тут ёсць кандыдат у семінары, можа, Варшаву возьмеце. Біскуп тады ўжо говорить, напэўна, чаму не? Напішыце пісьмо прымасу. Прымас Польшы тады разглядзеў і прынялі. Два Тадеуша прынялі рашэнне. Так, біскуп Тадеуш Пікус. Вы тут уже так пераматалі крыху, што ён ужо ў Варшаве, а мне цікавіць, ён мне сказаў, спакойна заканчвай. Я думаю, у чалавека пакліканне, а ён яшчэ мае моц спакойненька там штосьці такое заканчваць, фізічнае, хімічнае. Што это? Спакойна. Сапраўды, такі халодны. Можа, халодны. Такі разлічаны. Права кананічнае на том і засноваецца, што там ёсць все канкрэтна разумна. Ніколі, мне не было нейкіх такіх спецыяльных, невядома, перажыванняў, нейкіх такіх, там, не знаю, начамі не спаў, ці што, мне такога ніколі не было. Эмацыянальнага некага выбуху такога. Не, такога нічого не было ў мяне ніколі. Я думала, што пакліканне заўсёды павінна быць з гэтым звязанае. Не было мне такого. А у ваших бацькоў? А там уже было інакш трошки. Там уже, конечно, было інакш. Конечно, іх можа зразумець. Маме, можа, цяжэй было іх жанчыне прыняць. Таці таксама перажываў. Але на сённяшні дзень бачу, што яны шчаслівыя, бачучы на маё жыццё і маё пакліканне. Тым больш, што сына і так 6 гадоў у хаце не было. Так, можа, нават не гэта столькі. Была ж надзея, што вернецца. Все ж такі так. Для мамы заўсёды это быў мама, напэўна, і думала аб іншай лёсе для мяне, аб іншай кар'еры. Напэўна, па-чалавечы можа зразумець, я ні ў якім выпадку не асуджаю бацькоў сваіх, што яны не адразу прынялі. Бо это нелёгка. Напэўна, нелёгка, тым больш, што, скажем, сям'я была каталіцкая, але каталіцкая яшчэ, якая бацькі выхоўваліся ўсё ж такі ў савецкім асяроддзі. Як бы там не было.
Вось. Ну, так. Для святарства касцёл добра ў нядзелю пайсці памаліцца, але так, каб з гэтым жыццё звязваць, напэўна, не было лёгка ім прыняць. Вось поэтому. Але ўсё ў сваім часе. Зноў-такі спакойна, я ніколі з ім не ругаўся, яны таксама. Ну, А вы, які вы былі хлопчык, вось цікавы мне? Такі хорошенькі, добренькі. Па-ўсякаму бывала ў жыцці. Вас Па-ўсякаму. рамнём вас калі-нибудь там? Ну, як же ж без этого, канешне. Было, ўсё было. Спокойно, на цнянкі не ходил. Не, на цнянкі не хадзіў, это трошки далёка ўжо было. А вы сказалі, што у вас ёсць яшчэ брат? Сестра. А, сестра. А сестра як да гэтага? Сестра заўсёды мяне падтрымлівала, напэўна, сама пачатку. Ідзі. Или не, так па-добраму? Вельмі па-добраму. У нас сестру вельмі добрыя, цудоўныя адносіны. Вось, сапраўды, ну, дзякуй Богу, што яна ў мяне ёсць. Я таксама хіба яна, дзякуй Богу, за мяне. У нас вельмі блізкія, цёплыя, сардэчныя. І заўсёды так было. Нават калі б малыя, ну, трошки там, можа, там, як дзеці не дагаворваліся, але па жыцці мы заўсёды падтрымліваем адно аднаго. Вось. І тут, напэўна, бачна праяўленне такой Божай вялікай ласкі ў гэтым. А далей-то што было? Вось вы пайшлі ў тую Варшаву. Так, там правучыўся 5 гадоў, у семінарыі. Холодны, не магу. Паехаў, правучыўся. Ну нічога, Правучыўся. ну што тут сказаць? Чаму? Ну, вучыўся спакойна. Прычым 2 гады, ну, мы яшчэ зрабілі такую, ну, льготу, не льготу, бо ў Варшаве была такая практыка для тых, хто прыйшоў уже пасля Вышэйшай адукацыі. Ну, з вышэйшай адукацыі, да, то есть, бо звычайна фармацыя ў семінарыі цягнецца 6 гадоў. 2 гады філасофіі, 4 гады тэалогіі. Вось. Ну, але для тых, хто ўжо закончыў нейкую навучальную установу, хто мае тытул магістра, 1 год, скажем так, можна было дараваць, але за гэты час трэба было экзамены здаць за 4-й курс. То есть мы пераскакивалі з 3 на 5, было 3 такіх чалавека. Вось, але экзамен трэба было здаць за 4-й курс. Які фізкультура, спевы, Не, там спевы. мова, гісторыя. Не, ўсё, што на 4-м курсе тэалогія, і там пэўныя трактаты з дагматычнай тэалогіі, з маральнай тэалогіі. Антрапалогія. Не, антрапалогія не, бо это быў другі курс. З кім я сижу? Вось, кананічнае права, некаторыя раздзелы таксама. То есть то, што ў семінары навучаецца на 4-м курсе, трэба было неяк это здаць. Ну, у нас такія было... А там былі якія-то малодшыя за вас? Ну, у большасць все-таки былі пасля школы у семінарыі, хто прыйшлі пасля так званай матуры, закончыўшы школу, то есть без высшай адукацыі ў семінарыю прыйшлі. Большасць такіх было. То есть з вышэйшай адукацыі на нашым курсе было 3 чалавекі тады, хаця нас на пачатку набрало 41 чалавек на першы курс прыйшоў. Тоді было 3 з вышэй адукацыі толькі. І вось колькі чалавек закончыла вогуле? Закончыла семінарыю нас, значит, тых, што прыйшлі, кажу, з тымі пераходамі, на курсе, на якім я заканчыў, у нас 18 чалавек. Інакш кажучы, 41 чалавека. Ну, нават больш тады было трохі, так. Ну, 1/3 частка, плюс-мінус, трошкі больш. То, значит, на працягу вось гэтых 6 гадоў можна сказаць, што 2/3 людзей папросту па дарозе да святарства вырашыла, што гэта не іх шлях. Часамі яны самі вырашылі, часамі настаяцелі вырашылі, па-всякаму то бывае. Што прям выганялі? Ну, выганялі такое слово, ну, можа, Не дапускалі. Не дапускалі да наступнай, напрыклад. Ну, бо і казаў нам духоўны отец свой час, некаторыя могуць паклікаць да святарства, некаторыя для семінарыі. Можа, некаторым трэба было пабыць год ці 2 ці 3 ў семінарыі. Ну, просто пабыць. Так, і сябе ў парадак прывесці. Ну, і дарослым трошку стаць больш. Ну, а што там магчыма стаць дарослым у семінары? Конечно. А за кошт чаго? За кошт навукі. Ну, навука, это наука не самое галоўнае, што ў семінары. Семінары не навука самое галоўнае. Просто вучышся становіцца чалавекам, то, што пастаянна паўтараюць фармацыя чалавечая, інтэлектуальная, вось, душпастарская, вось. І поэтому гэта я, ну, ва ўсім, нават калі чалавек прыходзіць пасля школы ў семінарыю, там 18-19 гадоў, ну, часамі кажуць, як у арміі, нам трэба проста стаць дарослым. І колькі трэба было атрымаць вось негатыўных адзнак, двоек так званых, каб цябе не дапусцілі да наступнага. Ну, тут 2-3. Ён такого не атрымоўваў. Калі больш 2 двоек, то ўжо не дапускалі. Вось, ну, але па-ўсякаму, зноў такі, ну, каб 2 двойкі атрымаць у семінарі, таксама трэба было пастарацца. Ёсць такія людзі, ведаеце, ім трэба пастарацца, каб атрымаць двойкі. Я думаю, што гэта не наш сённяшні госць. Не, ну, па-всякаму. Двоек не было ў мяне ніколі. Зусім? Не было. Ён 50-ю школу сканчваў, гэта ўсё многа тлумачыць. Нават я зарабіў калісьці двойку ў семінарыю з лаціны. Я лаціну вельмі любіў, вось, таму лацінскую мову любіў. З экзамена.
Не, Вось, з экзамену з 4 гадоў. з агульнага. Агульнага экзамену 4 гадоў двойку атрымаў. Ну, падчас вашай вучобы ваганняў у вас ніякіх не было. То есть Не, вы не вось было. так То есть, усталі что на ты- гэту так, на я, гэты то есть, шлях і пайшлі. З моманту, калі выраш адзінае, можа, такое пытанне, што сабе памятаю, калі яшчэ першы раз ехаў падаваць дакументы ў Варшаву, вось ехаў цягніком, вось і ў Брэсце, калі нас падвесілі ў паветры, калі мянялі этой цележкі, бо там вузейшая чыгунка трошкі, вось, і тады так прачнуўся сярод ночы, думаю, божачкі, куды ж я еду, ці гэта маё? Это было адзін раз, калі у мяне толькі такое, божачкі, куды ж я еду? А што вам Бог адказаў? А нічого не адказаў, далей пашоў спаць, і ўсё. Колы памянялі. Школу памянялі, ў Варшаве прачнуўся, Гэта і пашоў быў у семінарыю, адказ. здаў дакументы І ўсё? І ўсё. А калі вось гэтыя хлопцы адвальваліся, першы, другі, трэці, а вы так, ну, псіх, чаму, да? Напэўна, неяк думаю, у кожнага сваё. Ну, калі мне скажуць, у пэўным моманце скажуць, дзякуй, не прымем, далей не трэба. Ну, не трэба, то не трэба, паеду дамоў. Я сабе кажу, і перажываў поэтому. Сапраўды была нейкая такое вось унутраная ўпэўненасць, што гэта маё, што Бог мяне давядзе да канца. Ні аднаго дня не сумняваўся ў гэтым. Як пайшоў у семінарыю, ніколі не было мне такіх нешта. Ну, яна так апраўдала ваш давер? То есть, ну, то бок вы штосьці думалі пра гэта, як-то яе сябе ўяўлялі, вы прыйшлі, там усё так, як вы думалі? Ну, семінары, напэўна, не так, як думаў. Вось, это, напэўна, кожны святар, які навучаўся ў семінары, ці монах, які быў у кляштары, напэўна, мае нейкія свае ўражанні альбо чаканні наконт таго, што як будзе жыццё выглядаць у семінарыі, як будзе то, як будзе сёе. Вось, напэўна, пасля гэта трошкі, ну, трэба прапусціць праз сябе. Напэўна, як у жыцці заўсёды бывае. Адно чакаеш, зусім іншае прыходзіць. Вось. І поэтому тут яшчэ перад семінарыяй ездзілі на рэкалекцыі, калі ў Маскве вучыўся у Петербурге, такая сцэна, памятаю, нас возяць па семінарыі, паказваюць, як тут добра, вось тут і душы, кампутарныя класы, тыя часы, тут і ўсё, і тут умовы жыцця, і гэтак далей. Вось на супрацьдзедзень святар гаворыць, добра, вы цяпер рэкламу семінар робіце, заведзіце яшчэ ў дом прыстарэлых святароў, каб яны бачылі, чым закончыцца. Вось тады трошкі такі ўшак халоднай вады выліў на нас. І што, вы хадзілі туды? Хадзілі, Варшаве будучы хадзілі. І што ўразіла? Ну, з хумарам на гэта трэба было глядзець. Туды ідуць Не заўсёды ўдавалася. паміраць? Ну, ведаць, святары таксама людзі. Ну, і канец жыцця святара таксама, ну, выглядае па-рознаму. Можа выглядаць часамі. Ёсць, Ну, хоць штосьці там добрае ёсць? Конечно, ёсць добра, ёсць усюды добра. Смачная ежа ёсць? У семінары, конечно. А ў доме ў гэтым? Ну, Как я его? ж там не ел ось у доме престарелых. Ну, я думаю, ну, людей все-таки старейших, конечно, некая там специальная ежа есть, специальная медичная опека. Вось, ну, кто ходит, кто не ходит, по-всякому это бывает. Ну, але гэта перш за ўсё ў Варшаве. Так, это Варшава. Таму трохі іншая Іншая, сітуацыя да, абставіна тут і ў нас. Вось тут У нас така... пакуль што У няма нас такого няма. Пакуль Тут такого і добра. больш небяспечная сітуацыя нашай будучыні ў сувязі, што тут больш надзеі трэба мець і больш веры на тое, што пан Бог неякім чынам гэтую нашу будучыню паўкладае трохі. Што ты трапіш у Варшаву ў гэты дом, а не дзесьці там. Ну, дзесьці не, тут не прабачце, трапіш, бо у нас прабачце, тут у нас папросту тут не існуе нічога. Пакуль не Нашы існуе. будуць усе жыць вечна тут на зямлі. Ну, это ж неправда. Тому-то все до сей справа. Поэтому реально глядячи на речі, справді реально глядячи на речі, варто довіритися Богу. Не як будь. Справді не як будь. А што далей было? Ось. Далей, значит, калі мне 13 чэрвеня 2009 года я стаў святаром, вось праз там арцыбіскуп даволі доўга, ну як даволі доўга, месяц, нават трошкі больш не казаў, куды я пойду на першую парафію. Вось святарой, які разам са мной быў свенчаны, адразу сказаў, мне не. Так месяц прыхадзілася амаль не кожны дзень там пытацца куды і што. Такое было трошкі чаканне, вось, ну але пасля гэта я стаў вікарым у катэдры. Вось там і вашых дзяцей вучыў, паміж аднаго. Ваню, напэўна. І Еву таксама. Еву таксама. Я потым вам пра гэта раскажу, што было, калі вы з'ехалі потым. Да. І Ева засталася. Ой, яна навучылася хлусіць. Так. Таму што змяніўся вось святар, які ў іх выкладаў. Вы ўехалі і прыйшоў новы, не буду казаць хто, но вельмі добры, адказны святар. І вось тады нашы ўсе дзеці навучыліся хлусіць, бо яны казалі, я не магу, штосьці мне сне жывот так баліць, я не магу на катэхезу. Да вас яны усе любілі хадзіць. Ну, добра. Вось, ну і ў 2009 годзе, вось як стаў, 2 гады працаваў у катэдры як вікарый.
Вось пасля гэтага у адзін цудоўны такі веснавы дзень, як цяпер, ну пагод, ну, яшчэ не зусім вясна, недзе люты быў месяц, але такое сонейка, як сёння, арцыбіскуп ідзе па надворку, я тут насустрач, і он так мне пытаецца: слухай, а у цябе ёсць правы на гандолу? Нема. Ну, бо слухай, бо, можа, ёсць такая прапанова, калі ты паехаў вучыцца ў Венецыю, вывучаць кананічнае права ў Венецыю. А вы так холодно, ну, Ну, нормальный человек бы зрабіў так: вау, Венецию вывучаць. Ну, кажу, як трэба, то трэба, ну, кажу, буду рабіць права на гандолу. На іх не, ну, Вау, правы на гандолу дадуць. правы на гандолу зрабіць не ўдалося, ось, ну, але тым не менш пачаў трошкі вывучаць італьянскую мову тут ужо ў Мінску. Вось пасля, ну, на курс в Італію паехаў, каб нейкім чынам распачаць навучанне ўжо моў ведаючы, хаця бы там нейкія асноўныя моманты. Вось. І наступныя 3 гады з 2011 по 2014 правёў у некаторыя кажуць цудоўным горадзе Венецыі. Ось, ну, у меня такого ураджання няма на сённяшні дзень. Ты, хто ведае Венецыю, хоць трохі пабыў, то не ўспрымае Так. Венецыю як цудоўны горад. Так, ну, вось, для Вы там былі? Так. 2, 3, 5 дзён, можа, тыдзень пабыць файна, 3 гады там ўсё ж такі. Ну, понятно. Асабліва, калі Разумееце, яшчэ горад на рэўматызм. вадзе. Ну, у меня рэўматызма не было, вось, але, ну, горад на вадзе. Понятно, постоянная сырость, звычайныя рэчы ў магазин схадзіць трэба, ну, трэба не то, што выйшаў з горада, з дома зайшоў у магазин, тут трэба ехаць, ім казалі, на мацерык, дайсці было до таго месца, дзе аўтобусы даязджаюць да нейкай плошчы, вось, потом сесці на аўтобус праз такі мост, праехаць 4-кіламетровы, там пачыналася жыццё, у самой Венецы ўсё вельмі дорага. Понятно, турысты, зразумела, гэта там іншыя нейкія рэчы, вось, Шчуры. Да, ну, то, что называется, Александр на польскі манер сказаў, можа, не ўсе Я не разумеюць, што зразумела. такое, вось. Трэба перакладаць. Вось, это крысы. А, Вось, такія жывёлы, якія, ну, бегаюць. Такі плаваюць, не толькі Плаваюць, бегаюць. Вось, ну, і сам факт, што, ну, але у гэтай Венецыі... Пацукі, па-нашаму, Пацукі, так. заўсёды казалі. Вось, і у Венецыі 3 гады прывучыўся. Вось, нягледзячы на ўсё гэта, ўсё ж такі час вучобы ўспамінаю зноў-такі вельмі добра, ну, бо права люблю. Ну, А вось, падабалася. дарэчы, Тым больш, што маё касцёлаў пытанне. у Венецыі вельмі шмат. Пра розных. права вось меня зацікавіла. А, ну, чаму менавіта гэтую галіну вы абралі? Или гэта... Зноў-такі я нічого не абіраў. Не вы абіралі. Таму што арцыбіскуп сказаў, што... Ну, Ні фізіку, ні права, нічога не Бо абіраў. у Венецыі быў менавіта універсітэт кананічнага права у Венецыі, там толькі права. Толькі вывучалі. гэта? Так, так. Ну, толькі права вывучалі. Вось універсітэт назван Марчану, ну, бо там катедра Святого Марка, Сан-Марко, знана на ўвесь свет. Вось, ну, універсітэт таксама называецца Марчану. Не так далёка ёсць Падва, Так, Падва, Антаніанум. Антоніанум. Якія мясціны? Там, дзе ўжо монахі францысканцы. І там такі все модныя, такі святары вось ходзяць паўсюль. І... Не, святары модныя хадзі, ведаеце, Не калі, а вельмі часта пачынаючы з лістапада, ну, з кастрычніка, ну, з лістапада да сакавіка была такая з'ява, якая называецца аква-альта, то есть высокая вода. Это значит, што шоў, ну, універсітэт, ну, звычайна быў, як мы кажам, гарнітур і піджак, і ўсё, і кашуля пад каларадку, ну, резиновыя боты, гумовыя боты, таму што інакш не пройдзеш. Вось боты да кален, так, ну, ішлі ўсе, бо трэба было ісці. А пачатак месяца жніўня вы былі там ці выязджалі? Не, выязджаў заўсёды, Выязджалі, бо там немагчыма. немагчыма вытрымаць. Калі прыходзіць ужо лета, А што там такое? Фаріагосту так званы. Ну, Фарагоста, ну і наогул летом там вельмі горача, бо ўсё ж такі это, ну, такі вільгаць. Вільгаць, А калі вялікая. вільгаці плюс 35, там быць немагчыма. Вось таму, ну, на канікулы заўсёды выязджаў, вось, але зноў-такі, паўтаруся, права, канечна, любіў, вывучыў яго, экзамен таксама здаў, напісаў працу, абараніўся, вось, ну і вярнуўся ў Мінск у 2014 годзе. Ці менавіта вось студыі ў Маскве вось на гэтых фізіка-тэхнічных ці нейкім чынам дапамагла у вывучэнню права, ці прынамсі не перашкаджала? Не, наогул адукацыя, мне здаецца, як чалавек, там уже не важна, наколькі дзе ты будзеш працаваць, як атрымаеш адукацыю, асабліва вышэйшую адукацыю, у пэўных галінах яны цябе, сама сістэма навучання, яна цябе, ну, прымушае трошкі думаць, маеш такі, пачынаеш мець пэўныя,
як кажуць, Усістэматызаваныя веды. усістэматызаваны, так, веды і Схема склад ума алгарытма. такой, да, схема алгарытма, як дзейнічаць, так, па сутнасці навука там навука, сям навука, да, як дзейнічаць, да, канкрэтныя метады вывучэння, канкрэтныя рэчы, ну, якія тебе просто дапамагаюць, дапамагаць нават у жыцці, нават калі яно будзе, скажем так, далёка ад ці права, ці ад фізікі, ці яшчэ ад нечага, да, то есть ты маеш у галаве нешта ўкладзена, да, то есть як дзейнічае па сутнасці, падставы ўсяго з'яўляецца матэматыка, па сутнасці, калі мы пачнем уже там некаторыя рэчы пісаць, выводзіць і гэтак далей. 10-я школа. Вось, таму, напрыклад, можа, чым звязана, калі у семінарыі, мусіць, на другім курсе быў прадмет, называўся логіка. Вось, у нас быў такі вельмі старенькі прафесор у святой памяці. Вось, там трэба было нешта даказаць, звычайная матэматыка, то, што у Маскве на першым курсе даказвалі. F от X зазвычай там памятаю. Формулу, там нешта было даказаць, лагічная нейкая, я ўжо цяпер не памятаю, але на той час ён пытаецца, ці можа хто разумець. Я думаю, альбо то вельмі проста, альбо... Ну, я выйшаў, напісаў 2 строчкі, ну, пасля это сказал, каб я да яго не прыхадзіў. Зусім як у мяне. Так, Цэлы год не хадзіў на логіку. На логіку, бо зноў-такі, логіка, вось яна, як у чалавека, чалавек закончыў матэматыку ці фізіку, логіка ў пэўным сэнсе працуе. Інфарматыку. Пасля гэтай 50-й школы я не мог адразу логіку выкладаць. Не, зусім іншая рэч. Там іншая логіка, вось, ну, але тым не менш, да, то есть зноў-такі 50-я школа свой фундамент паклала, то есть, кажуць, чалавек мае матэматычны склад ума. Лагічны квадрат Арыстотеля ведае. Ну, там уже, да. І наперад. Вот, поэтому дапамагала, поэтому это, калі вывучаў фізіку, пасля права вывучаеш, ну, ўсё ж такі такія рэчы вельмі канкрэтныя. Напэўна, горш было б мне вывучаць тэалогію якую-небудзь. Не то, што там я не люблю, ці што, ну, там, як я часамі кажу, можа, трэба больш вады ліць, альбо такіх рэчаў не зусім много канкрэтыкі. Не права, это навука вельмі канкрэтная. Вось нават цяпер, працуючы ў куры, бачыш, што, ну, ёсць, павінна быць так, а не інакш, чаму бы так ёсць. А вам зараз не сумна ад таго, што, ну, вось уже навучыліся, ну, амаль што ўсяму навучыліся і больш не прапаноўваюць дзесьці павучыцца? Ну, я трошкі яшчэ там пачынаў вучыцца, вось, это ўжо, ну, іншая справа. Вось, так, ну, што лепей, вось, вучыцца или працаваць? Ну, такое пытанне, ведаеце, даволі складанае, таму што, ну, добра вучыцца, калі ў цябе ўсё ёсць. Напрыклад, я ўспамінаю цяпер часы вучобы ці ў семінарыі, ці ў Венецыі, вось ты сядзіш, табе ёсць што есці, і па сутнасці ёсць. Толькі вучыся. Толькі вучыся, нічога больш не рабі. А тут праходзіш на працу, тут ёсць пэўныя пытанні, якія штодзённа трэба вырашаць. А шмат гэтых пытанняў? Шмат пытанняў. Шмат, вось. Шмат. Сапраўды, працуючы вось у куры ўжо 5-й год і працую, вось, это, ну, кожны дзень праходзіш на працу. А што гэта, паперы ці людзі, што это? І паперы, і людзі, а што лепей, людзі альбо паперы? Усё. Ну, па-ўсякаму бываюць. Не, ну, за каждой паперкай это заўсёды стаіць чалавек, бо нехта... І нават не адзін, так, нехта ж можа быць сітуацыя некая таксама за гэтай паперкай, і часамі гэта таксама. Але это кожны дзень, вось. Ну, выходны ж ёсць. Не, ну, конечно, куры не працуюць суботу-нядзелю, там ёсць коледж, ёсць... Куры не, але іх святар, так. Святар, так, вось, ёсць коледж, там нейкую парафію трэба паехаць, памаліцца, па некаму дапамагчы і гэтак далей. Поэтому так сабе выходные. Ну, часамі здараюцца, вось, поэтому я як сам сабе зробіш, што будзеш мець, як не зробіш. У вас ёсць такая, ну, звычайная святарская праца, вось там пахаваць каго, ці папросіць каго? Ну, бо я, вот, пасля таго, як стаў у 2014 годзе вярнуўся сюды, я стаў канцлерам нашай куры ў нашай архідыецэзіі, вось, і, ну, па сутнасці ўжо дачынення з дуспасарствам, ну, амаль не маю. Яшчэ працую, вось. Але часамі нехта папросіць. Бо парафію перадаў мне. Так, ну, 1 год была парафія, хрыстазбаўцы, вось, ну, але таксама пасля года, ну, было прынята арцыбіскапам рашэнне, што пэўныя рэчы проста нельга разам сумяшчаць. Да, просто калі тут, альбо там працуеш. Бо юрыст. Это ўсё даволі цяжка. Бо юрыст, што можа хтосьці там... По-рознаму. По-рознаму, усякае бываюць у жыцці, напрыклад. Поэтому ёсць, і поэтому уже з 2015 года поўнасцю на такой працы курыяльнай, скажем так. Ну, не сумуйце па звычайнай такой сустрэчы. Часамі так, поэтому я кажу, прыходзіць нядзеля дзе-небудзь, заўсёды, у меня уже не памятаю, калі была такая нядзеля, каб я нідзе не маліўся, каб ніхто не прасіў. Заўсёды святары ведаюць, што, ну... Ёсць магчымасць абцяжарыць. Ёсць магчымасць. Ну, вы адразу на гэта? Я заўсёды згаджаюся. У мяне такі прынцып згаджаю. Як хто просіць, магу, то чаму не?
Вось як нам пашанцавала, тады я Вось. памятаю, калі ён згадзіўся, што ён будзе да нас прыходзіць і весці гэтыя праграмы. Дзякуй Богу, дзякуй вам за гэта, бо гэта не ацэнены. Тады, калі мы распачыналі, я памятаю, што амаль што ніхто не верыў у гэты праект тут, і тое, што вось святар такого ўзроўню, як вы нам как-то так адкрыўся, гэта невозможно, немагчыма недаацаніць. Дзякуй вам. Гэта яшчэ не канец праграмы, але ж вось падзякаваць, карыстаючыся магчымасцю. Ну і вярнуўшыся з вучобы, як я ўжо кажу, 5-й год працую ў Мінску, у Курыі. Паралельна зноў-такі коледжам займаемся, там ксёндз Александр таксама там выкладае, тут я яшчэ там расклады састаўляю, занятку, справа вельмі нялёгкая, тут дзякуй ксёндз Александр. Знайці святара яшчэ. Так, яшчэ каб часова. Вось яшчэ таксама выкладаў у Пінску, цяпер Гродно выкладаю ў семінарыі кананічнае права. Вось туды даязджаю раз на нейкі час, так вось. Поэтому жыць, сумаваць няма часу. А вот юрыст касцёльны і юрыст звычайны, такі грамадзянскі, ёсць у них штосьці такое аднолькавае, перакрыжаванне? Крыніца кожнага права – это рымскае права, па сутнасці, крыніца дзяржаўнага права і крыніца касцёльнага права, права рымскае, поэтому, напэўна, асноўныя моманты, якія ёсць, то, скажем, пабудавана права на адным фундаменце. Іншая справа, што не заўсёды пераклікаюцца, скажем, мэты права аднаго і другога, на жаль, дзяржава можа жыве сваімі законамі трошкі, касцёл сваімі законамі. Часамі гэтыя справы пераклікаюцца, часамі не. Але прыходзіцца, працуючы ў Курыі, прыходзіцца, дзяржаўныя законы ўжо многі вывучу, асабліва тыя, якія датычаць функцыянавання касцёла ў дзяржаве. Без гэтага немагчыма. І нейкім чынам, напэўна, сістэма права дапамагае. Ты ведаеш, што ёсць, напэўна, дапамагаць будзе зусім, калі пачынаць працу нават у галіне дзяржаўнага права, не маючы зусім ніякага фундамента, то будзе, напэўна, цяжка. А зараз мы яшчэ атрымалі тэлефонны званок адзін у студыю. Калі ласка, падключыце нас, каб мы маглі паразмаўляць. Пахвалёны Ісус Христос, я... Пахвалёны навекі вечныя. Калі ласка, ваше пытанне і прадстаўцеся, хто вы і адкуль нам тэлефануеце. Я телефоную из Минску. Меня зовут Виктор Полета. Питание у меня такое. Я слухаю выступление Дмитрия Пухальского. И он несколько поскромничал, сказал после окончания канонического права университета, так, мимолетом, немножко продолжал учиться. Но фактически он окончил докторантуру Варшавского университета Вышинского и готов к защите докторской диссертации. Так, у меня вопрос по каноническому праву. Готов ли он завершать эту работу и будет ли ее защищать? Что вы все так смеетесь? Ничего смешного в этом не было. Здрадзілі. Серьезная справа. Не, справа сапраўды сур'ёзная. Як Бог дасць, то ўсё будзе. Чаму не? Ось сапраўды, бо, хочется много только. Теперь, кажу, вельмі, немного часу там займацца. Да, то есть вучобу я полностью закончыў. Засталося толькі, скажем так, напісаць гэта, Толькі напісаць і ўсё? Больш нічога? Абараніць. 200 лісточкаў или сколько там? Там? Не 200. Со списом литературы 1000 позиций или сколько там? Дай Бог удастся все. Просто молодые, талантливые, вядомые. Мне кажется, образование, в учебу нужно все время продолжать. Конечно. Он так и делает, продолжает, но в конечном счете это нужно завершать, наверное, то, что он начал чего-то. Дай Боже. Это будет буквально один из немногих Белоруссий, кто будет иметь такую вот базу канонического права. Вось мне цікава, адкуль вы ўсё гэта ведаеце? Я литературу читаю. Когда посвящали ксензо-каноники, там биография каждого из ксензов-каноников, довольно так подробно, основные вехи их работы, и вот там в этом документе, в этом издании книжицы, там все это подробно описано, поэтому я и знаю об этом. Ну што ж, дзякую вам шчыра за пытанне, за тэлефонны званок, дзякую, што слухаеце радыё Марыя, і зноў дзякую ксяндзу Дмітру за тое, што ён нам так прываблівае нашу аўдыторыю, каб слухалі радыё Марыя, прыходзілі на яго праграмы. Дзякую вам шчыра. Да, будем вельмі прыемны, калі ён эту работу завершыць. Дзякуй вялікі. Дзякую вам таксама, дзякую.
А вось мне цікава таксама даведвацца, ці бываюць канфлікты паміж грамадзянскім нашым звычайным правам і вашым касцёльным, вашым касцёльным. Конечно. Нашим костюмом. Костюлем, конечно. Ну, ён бывает. адказны, таму вашым. Нет, чому, конечно, бывает. Конечно, І што тады бывает. рабіць? Трэба неяк жыць. А як вось, ну як быць, ну калі вось па нашаму вось звычайнаму так, а па вашаму унутранаму нашаму так. Ну, Што? Трэба неяк быць, ну, звычайна, пэўна сітуацыя, якая заўсёды цяпер, ну, актуальная, яна заўсёды ёсць. Вось, ну, па кананічным праве, як ёсць, напрыклад, святар, любы святар прыходзіць у касцёл і, ну, дае дакумент, што ён святар, то пробуш не можа яго не дапусціць да святой імшы. Святар павінен цэлебраваць святую імшу кожны дзень, а ёсць права дзяржаўнае, якое гаворыць, што без дазволу, напрыклад, паўнаважнага ён імшу не можа цэлебраваць. Публічна. Так, гэта такая як тут быць? сітуацыя. Ну, так і Можа, жывём. прыватна. Ну, прыватна, ну, понятно, што Гады мары. кожнаму таксама не будзеш тлумачыць, што Ну, можна так. і прыватна. Поэтому, ну, бывае па-ўсякаму. Трэба неяк выходзіць з гэтага ўсяго. Бо тут розныя правы і абавязкі накладаюцца. Так, накладаюцца адно на другое, поэтому пра гэта маем сказаў надзе- на пачатку. Так. Ну, то есть фундамент адзін права, да, ну, але не заўсёды гэтыя мэты неяк так вось супадаюць, поэтому трэба нейкім чынам. А вось з дзецьмі, калі вы працавалі, вам гэта падабалася? Шчыра, цяжка было. Цяжка? Цяжка. З дзецьмі намного лягчэй было катэхез для дарослых заўсёды весці. Вось там падрыхтаваць да сакраментаў, ці шлюбу, ці хросу дарослых, ці хто перахадзіў каталіцкую веру, чым з дзецьмі. Мне А чаму? А што з імі цяжка? З дзецьмі трэба ўмець быць. Ці казанне для дзяцей сказаць. Так, ну, я ўжо много гадоў не кажу, вось, поэтому казанне для дзяцей. Ну чаму, напрыклад, я памятаю, як адзін з прафесараў выйшаў і кажа: «Дзеці, ці ведаеце, што такое сакрамент?» Гэта гаворыць транспарэнцыя, трансцэндэнцыя, іманентнасць. Ось у генія. Вось. Поэтому сапраўды, ну, не любіў працаваць, любую працу, якую трэба рабіць, трэба зрабіць, нічога не зробіш. Ось. Поэтому, ну, то, што падабаецца, не падабаецца, трэба неяк перад сябе праступіць. А то есть пытанне пра кар'ерныя мары я вычоркваю? Или... Не, ну тут же ж на самым пачатку было сказано, што Бог дасць, то... Я ўжо зразумела вось напрыканцы нашай гутаркі, што трэба вось гэта, Так вось гэта кар'еру, па выкрэсліваць. сутнасці, ў гэтым моменце плануе не сам святар, а... Так ён заўсёды атрымаецца. У святарстве так ёсць. Я сабе, можа, святарство трошкі інакш марыў, як яно будзе выглядаць. Выглядае зусім не так, як сабе чалавек. Вось, а як там было ў гэтых марах, можа, трошкі ксёндз здрадзіць? Дзесьці на плебаніі, на дзярэўні? Абавязкова на вёсцы, но ўсё ж такі больш, калі чалавек ішоў у семінарыю, хацеў то, што мы называем служыць людзям, да, то есть у сваім касцёле, скажем, як пробаш, напрыклад, так, ну, спачатку вікарый. З гаспадаркай. Вось, ну, напэўна, з брычкай. Для людзей, да, то есть можете цэлебраваць святую імшу, з людзьмі працаваць, катэхізаваць іх, гэтак далей, ну, цябе прыходзіцца рабіць іншыя рэчы. Вось, хаця ім таксама мне падабаюцца, вось. Поэтому тут можна сабе планаваць, сказаць пану Богу пра свае планы, пасмяецца і зробіць па-свойму, вось, поэтому, вось, напэўна. А вам бывае страшна за людзей? Часамі так. А так абідна, што вось вы бачыце, што ну, абідна, зведаеце, абідна, на жаль, ну не вам асабіста, а за людзей, што вось можна было што-то памяняць, паправіць, але ж вось нет. Ну, можна чалавеку папрасіць, можна казаць, можа параіць нешта, а найгорш, калі бачыш, ты раіш, а чалавек цябе не слухае, робіць так па-свойму, і тым больш яшчэ, скажам, больш улазіць у некаторую сітуацыю, якая зусім не Божая. Ось, это тады, канешне, балюча, канешне, ну, але успамінаю, што і Езус даў чалавеку вольную волю, ну, і ён таксама церпіць, калі чалавек не па-божаму паступае. Трэба маліцца за гэтых людзей, што зробіш яшчэ. На сілу нікому нічого не зробіш, не навернеш нікога на сілу, у касцёл не прыцягнеш, ну. Поэтому так, нейкім чынам адбываецца. Ужасно. Чего ужасно? Чего ужасно? Жыццё. Это прыгожа, вось, правда, потому что, ну, мы можем даць прыклад, мы можем сказаць нешта, але па сутнасці ласку Бог дае у любым выпадку кожнаму чалавеку. А аб чым святар думае, калі малады святар, якога пасвячаюць у святары упершыню, вось, калі ён так ляжыць на гэтым, вось, што ў яго ў галаве адбываецца? Напэўна, кожнага сваё. Ну, мяне вось ваша цікавіць. Напэўна, кожнага сваё. Я ўшчэ, кажучы, не памятаю, што мне было тады, калі лежаў у катедры на падлозе. Ось,
Не памятаю, не скажу. Не буду придумляць, бо не памятаю. Ці наогул якія думкі былі, не скажу. Ну, они ж ёсць. Не, напэўна, ёсць. Напэўна, былі. Толькі, А так клёкаюся і столькі ўсяго было, нічога. напэўна, І цемра. хваляваўся, напэўна, кожнае выдарэнне ў жыцці, напэўна, чалавек хваляваўся, нешта думаў, але на сённяшні дзень не скажу, якія думкі канкрэтна былі. Напэўна, стараўся, каб это быў нейкі дыялог з Богом. Божа, ты ведаеш, што робіш. Што ты ў гэтым сэнсе, напэўна. Вось, ну, але дакладна ўжо не скажу. Ці вось захапленне музыкай, асабліва вось гэта магчымасць паіграць на арганах, на фартэпіяне, вось гэта навука, школа музычная таксама. Ці нейкім чынам цяпер спрыяюць менавіта працы святарскай, быццю, нават звычайнаму, ну, вось разладаванню такому эмацыйнаму. Бо вельмі часта музыка гэта нешта эмацыйнае, нешта, ну, скажем, духоўнае і так далей. А вось па сутнасці сваёй жыццёвы шлях, ён вельмі канкрэтны, дакладны, прагматычны, можна было бы так сказаць, бо матэматыка, фізіка, юрыдычны вось факультэт касцёльны. Ён трохі быццам бы ад музыкі здалёк стаіць, не гледзячы на тыя усе матэматыка, якая ў музыцы прысутнічае. Ці яно нейкім чынам мае гэтае злучэнне? Ну, тут, напэўна, скажем так, часамі хочацца паіграць, прахажу там домой, ёсць інструмент, часамі сяду. Ну, у касцёле пры людзях можа не, хаця некалькі гадоў здалася таму назад на адной з парафій, куды паехалі на отпуск з біскупам Юрыем. Вось, здалася, што арганістка ці захварэла, ці што, ну, нехта мне здаў, што я магу паіграць. Вось, ну, атрымалася, што я не ішу цэлебраваў, іграў, ну, бо на фэсце без музыкі неяк зусім сумна было б, вось. Ну, і такім чынам... А вы шчаслівы? Я быў вельмі шчаслівы, успомню свой, вот, то, што ксёндз Александр сказаў, разладаваўся. Не, то есть, сапраўды, уже тады як сеў, уже даў... Чаду даў, сапраўды, бо... А ёсць штосьці, што можа вас давесці да слёз? Моцарт, Шопен? Не, гэта Ну, справді... ці ж, напэўна, Шопен, ён можа? Шопен? Ні. Мяне, дык можа. Не, напэўна, ёсць некаторыя сітуацыі, напэўна, некаторыя жыццёвыя сітуацыі, часта з людзьмі размаўляючы, вось, былі сітуацыі, калі мяне даводзілі да слёз. Людзі, прычым тут значэнні, перажываючы за чалавека, можа, там трошкі эмацыйна перажываючы некаторыя сітуацыі. Вось, здаралася такое. Я чалавек эмацый. Памятаю, калі з катедры пасля 2 гадоў, будучы вікарым, выязджаў у Італію, я благаслаўленнем дзяліць не мог, бо нейкія слёзы наваліліся. А я памятаю гэты дзень, калі вы там, мы былі на гэтай імшы, калі вы, ну, гэта была такая апошняя на той момант імша, я вельмі добра памятаю, і нам было сумна. Ну, бачыце. Я, напэўна, і плакала, са мной такое здараецца. Поэтому, але ж прашло ўсё. Прайшло, і вось матэматыка, і юрыспрудэнцыя, і ўсё так па клетачках. Нічого плакаць было, ну і ўсё, прашло і добра. На жаль, наш час таксама дабягае канца, і так пры канцы нашай праграме хацеў бы запрапанаваць вам некалькі слоў сказаць тым маладым людзям, якія нас слухаюць, і, быць можа, таксама адчуваю у сабе гэты голас паклікання ці да кляштара, ці ў семінарыю. Вось адчуваюць пакліканне служэння Богу. Што бы вы маглі ім вось так прама запрапанаваць і параіць? Напэўна, самае галоўнае, не баяцца нічога. Сапраўды не баяцца і можа не чакаць у жыцці нечага надзвычайнага. Бог сапраўды дзейнічае праз канкрэтныя справы, праз канкрэтных людзей, праз канкрэтныя рэчы. Вось, напэўна, у 99% выпадкаў няма нейкіх спецыяльных, там, не ведаю, містычных перажыванняў і так далей. Бог хоча, каб мы там, дзе жывём, каб мы людзям служылі як святары. Таму, калі ён некаму дае это святарскае пакліканне, напэўна, ён дасць, што да гэтага неабходна. Так? Толькі варта яму даверыцца і сапраўды даверыцца ў такой штодзённасці. Такое, што кожны дзень вось можа не перажываць, як будзе, даверся Богу, што заўсёды Евангелле гаворыць, не бойся, толькі вер. І ўсё будзе добра. І сапраўды з перспектывы, ну, сёлета ўжо 10 гадоў святарскага служэння і плюс семінарыя, напэўна, магу сказаць, што гэта працуе. Даверся Богу, ўсё будзе нормально. Дзякуй шчыра. У нас у гасцях сёння быў ксёндз Дмітрый Пухальскі, які распавёў пра сваё пакліканне ў праграме «Голас паклікання». Дзякуй шчыра, похвалёны Ісус Христос. Голас паклікання. Гісторыі людзей, які адказалі так на голас Пана Бога.